Надоечы узгадалася мне яскравае і смачнае, але амаль забытае цяпер слоўца «саймаваць». Некалі выкарыстоўвалася яно значна часцей. Мы знойдзем яго ў шмат якіх слоўніках ды ў мастацкай літаратуры. Можа, прыспеў нарэшце час, каб вярнуць яго ў шырокі абыходак. Як вы думаеце, што значыць дзеяслоў «саймаваць»? Не, ён не звязаны ані з сумам, ані з рыбай сомам, ані з англійскім іменем Сайман. Саймаваць – гэта раіцца, абмяркоўваць, дамаўляцца. Да прыкладу, менеджеры саймуюць, як лепш зматываваць сваіх працаўнікоў. Або у Максіма Лужаніна. А мы ўсё цікуем так, каб саймаваць у 4 сценах, ды яшчэ і дзверы шчыльней зачыніць. Само слоўца звязвае нас з часам вялікага княства літоўскага, калі дзейнічалі соймы, адмысловыя сходы ці з'езды шляхты, на якіх праз галасаванне прымаліся важныя пастановы і планы на будучыню. На соймах акурат і саймавалі, раіліся, спрачаліся, уносілі прапановы і заўвагі. Адсюль і вытворны назоўнік «саймаванне» – сумеснае абмеркаванне нейкага пытання, нарада. Напрыклад, адказныя дырэктары правялі саймаванне наконт чарговасці выплатаў. Або, як ва Уладзіміра Дубоўкі, пайшлі нарады, саймаванні, кіпела быццам у віры. Акрамя вялікіх соймаў, былі яшчэ і такія невялічкія соймікі, на якіх прыязджала шляхта з аднаго павета. І калі на соймах саймавалі, то на сойміках саймікавалі. І тут дзеяслоў «саймікаваць» значыць дакладна тое ж самае, што і саймаваць, раіцца ці дамаўляцца. Да прыкладу, а мы саймікавалі, як павіншаваць калегу з днём нараджэння. Муж і жонка саймікуюць, як больш хваліць адно аднаго. Або ва Уладзіміра Дубоўкі. Буслы ўжо выляталі на паплавы, на балоты з сем'ямі. Нешта ўжо яны пачыналі саймікаваць са сваімі суседзямі, пачыналі рыхтавацца ў далёкі вырай. І хоць ужо шмат вады сплыло з часоў вялікага княства літоўскага, памяць пра яго захавалася ў нашай мове. І я шчыра перакананы, сябры, што некалі наш парламент зноў будзе называцца соймам, а не безаблічнай палатай ці там нейкім саветам. І вядома ж, у нашым сойме зноў з'явіцца прыгожы герб пагоня, і там будуць саймаваць ды саймікаваць. Дабры дзень, шаноўнае спадарства. Беларуская мова жыве і з кожным момантам павялічвае кола сваіх прыхільнікаў і носьбітаў. А як жа маецца беларуская мова ў бізнесе? Пра гэта сёння мы паразмаўляем з віцэ-прэзідэнткай асацыяцыі беларускіх бізнесоўцаў за мяжою Марынай Гірын. Прывітанне, спадарня Марына. Вітаю. Першае пытанне, якое найбольш пякучае для мяне, якое не давала мне спаць, напэўна, шмат начэй. Ці ёсць беларускамоўныя мільянеры-бізнесоўцы? Спадзяюся, пазнаёмлюся ў бліжэйшым часе. Беларусы, напэўна, такія сціплыя, што не агучваюць сваіх прыбыткаў. Так? Гэта, напэўна, у нашай культуры ўпісана. А ці ёсць, прынамсі, людзі, якія імкнуцца да заможнасці, да поспеху, да таго, каб сваім прыкладам
даваць матывацыю іншым. Сярод нашага, ну, у нашым асяроддзі, сярод бізнесоўцаў дастаткова многа людзей, якія размаўляюць і перайшлі на беларускую мову. І вось я б, напэўна, тут адзначыла, іх надта вялікая колькасць у Злучаных Штатах Амерыкі. Вось мы праводзілі там канферэнцыю апошні раз, многа кантактаў атрымалі. Людзі, бізнесоўцы перайшлі на беларускую мову. Яны пачынаюць на ёй размаўляць у звычайным жыцці, размаўляюць з сем'ямі, з дзецьмі сваімі. Не ўсе, канешне, але такіх прыкладаў дастаткова многа. А што матывуе бізнесоўца пераходзіць на беларускую мову, выбіраць яе ў працы ці ў зносінах? Слухайце, ну я думаю, гэта, напэўна, такая наша ўжо свядомая, свядомы выбар, так, улічваючы абставіны 20-го году, што адбывалася ў краіне, так, ад многіх і чую, і ведаю пасля пачатку вайны на Украіне, так, людзі проста не хацелі размаўляць на расійскай мове. І да ўсіх прыйшла свядомасць, што яны ж беларусы, і у нас ёсць свая беларуская мова, і надо на ёй размаўляць. Нас же много, 10 мільёнаў чалавек, гэта вялікая краіна. Вось глядзіце краіны Балтыі, так, яны ж маленькія, там людзей мала пражываюць, але вось яны ўсе размаўляюць на сваёй роднай мове. Напрыклад, у Эстоніі нават ты не можаш заняць нейкую такую пазіцыю, так, калі ты не ведаеш эстонскай мовы, так, ну, пры ўладзе ў нейкіх там афіцыйных установах. Ці беларускі бізнес за мяжою у сваёй працы выкарыстоўвае беларускую мову? Ці беларуская мова дапамагае зарабляць грошы? Слухайце, ну а чаму не? Якраз такі прыклад рэстаранаў, так, кавярні, якія адчыніліся тут і нават у Варшаве, так, у якіх ёсць беларускамоўнае меню, і там надта многа людзей прыходзіць, усё занята. Чаму не? Гэта як можа быць нейкі такі маркетынгавы ход, каб людзі прыходзілі да цябе. У асацыяцыі беларускага бізнесу за мяжой. Як часта вы выкарыстоўваеце беларускую мову? На беларускай мове праходзяць усе вашы афіцыйныя спатканні, так? Так, гэта наша такая афіцыйная пазіцыя. Мы вядзём все наши мерапрыемствы на двух мовах, это беларуская і ангельская. І у камандзе мы размаўляем, амаль увесь наш калектыў размаўляе на беларускай мове. Тыя людзі, якія далучаюцца да нас, яны могуць яшчэ размаўляць на расійскай, але добры прыклад, праз нейкія 2-3 месяцы працы з намі ў калектыве все равно пачынаюць выкарыстоўваць беларускую мову. І ну, у нашых чатах працоўных мы таксама там смс-паведамленні мы пішам на беларускай мове. Як адбываецца гэты пераход? Не складана людзям уліцца ў рэчышча беларушчыны? Ну а што складанага? Мне здаецца, ўсё равно ў школе мы вучылі беларускую мову. Можа, як я, напрыклад, я яе вучыла ў школе, потым я з'ехала ў Мінск, там доўгія гады я не размаўляла на ёй. То бок амаль 20 гадоў я размаўляла на расійскай мове. У мяне не было ў акружэнні людзей у маім коле ну, беларускамоўных. Зусім? Ці, можа, вы чулі недзе на вуліцы, ці на нейкіх мерапрыемствах? У мяне так атрымалася, што не было зусім. Так, і вось я на беларускай мове пачала размаўляць толькі калі я прыехала ў Польшу. А што вось вас заматывавала, што падштурхнула? Вось гэта наша сітуацыя, ўсё кола людзей, з якімі мы пачалі працаваць, якія былі ўжо даўно беларускамоўнымі, так, гэта мае калегі, ім надта ўдзячна, і Алесь Ляхновіч, і Серж Наўроцкі, Караліна Саўка. Яны даўно былі беларускамоўнымі, я пачала з імі размаўляць таксама на беларускай мове. І ў сям'і я таксама вось з маім там мужам і калегам, з Евгенам мы таксама ўсё больш і больш выкарыстоўваем беларускую мову і размаўляем на беларускай. Хапае лексікі, як вы узбагачаеце слоўнікавы запас? Напэўна, яшчэ мне надо што вучыць. натхняе, матывуе? Слухайце, дастаткова адносна пачаць размаўляць было, напэўна, нескладана. Разумею, што я таксама раблю памылкі. Для мяне гэта было, я пачытала некалькі кніг на беларускай мове. Гэта былі 1984 год, так, і ўжо, ну, не вспомню, напэўна, не памятаю. Ну і вось я іх пачытала, я адразу неяк так успомніла той свой лексікон, і ну, вось так гэты пераход адбыўся. Але вы пачыналі вучыцца ў беларускай школе, так. Беларускамоўнай школе. Так, так. Але пазней, падчас вучобы ва універсітэце, мусілі перайсці на расійскую. А вось чаму адбыўся таксама гэты пераход? Разумееце, раней у 17 гадоў, калі я паехала вучыцца да Мінску, так, я
Яшчэ пра гэтыя моўныя такія пытанні я не думала, да? Гэта цяпер я разумею, што каб Беларусь была незалежнай краінай, каб захоўвала незалежнасць доўгія гады, так мы ўсё ж такі павінны размаўляць нашай афіцыйнай мовай, павінна быць беларуская. Тады я пра гэтыя моманты аб'ектыўна не думала, як я думаю, што і многія там маі равеснікі на той момант, так. Мінск ўсё роўно быў такі рускамоўны, і вось як я гаварыла, што на маім факультэце усе размаўлялі на расейскай мове, ці пачалі адразу неяк вучыць гэту расійскую мову. Можа, это неяк было, знаеце, як вот модна. Раней жа гаварылі, што беларуская мова гэта мова сялян ды апазіцыі, так, беларускай. Або настаўніка беларускай мовы, альбо яшчэ, можа, бібліятэкараў. Вось менавіта. Мы цяпер трошкі як бы там і апазіцыя, але як маладыя людзі, сучасныя, бізнесовыя, якія могуць зарабляць грошы, умеюць. Вось хочам з гэтым прыкладам паказаць, што мы на беларускай мовы, мы не саромемся, мы шануем і спрабуем размаўляць. А вось, Марына, вы заўважаеце пэўны тренд у тым, што беларуская мова становіцца мовай заможных, паспяховых, адукаваных людзей. Ёсць тут такі кірунак у гэтым? Я б надта хацела, каб гэта вось менавіта гэты тренд і задаваўся. І, улічваючы, што ў якіх абставінах мы цяпер працуем, у той дзейнасці, якой я цяпер займаюся, то бок мы можам гэты прыклад паказваць. Марына, у той жа час гучаць галасы ці такія просьбы, каб асацыяцыя беларускага бізнесу за мяжою выкарыстоўвала больш расейскай мовы. Чым гэта падыктавана і як вы адказваеце на такія галасы? Глядзіце, я не люблю такі прынцып, калі навязваецца нешта, так? Канешне, калі нейкая там асоба хоча размаўляць са мной на расейскай мове, я размаўляю, так, на мове даступнай і зразумелай сабяседніку майму. Але б я тут яшчэ зрабіла такі акцэнт, што вось, напрыклад, украінскія асацыяцыі, іх таксама многа, якія, як і мы, раней былі таксама, то бок іх сеткі там сацыяльныя, яны былі рускамоўныя, але пасля лютага 22-го года яны ўсе перайшлі, не ўсе, але дастаткова многія перайшлі на украінскую мову. І для мяне гэта прыклад, паказчык таго, каштоўнасцей тых асацыяцый. І вось з такімі мы гатовы супрацоўнічаць і працаваць і ісці далей. Але ж усё роўна застаецца цяпер шмат тых жа рускамоўных асацыяцый, нейкіх там клубаў, як беларускіх, так і там украінскіх, якія, на гэтым нейкі акцэнт не робіць. У мяне да іх пытання. А вось вельмі шмат яшчэ сапраўды гаворыць пра сацыяльную адказнасць бізнесу. Вось як яе трэба разумець? Гэта дапамога бізнесу ўсім, хто ў патрэбе, але беларуская мова ў патрэбе, так? Асацыяцыя якраз такі АБА наша, яна, як мне здаецца, добры прыклад вось такіх сацыяльных праектаў, сацыяльна адказных. То бок з нашага боку гэта падтрымка правядзення конкурсаў, то бок цяпер вось будзе хутка конкурс у нас, 3-й Free Belarus Business Award, дзе мы такія номінацыі ў нас будуць як арт-бізнес, леді-бізнес, эка-бізнес. Вось арт-бізнес это якраз такі прыклад па сутнасці больш сацыяльнага, так, бізнесу. Калі мы самі гэты прыклад паказваем, я спадзяюся, што людзі, бізнесоўцы будуць глядзець і таксама далучацца і, можа, нейкія свае там ініцыятывы прапаноўваць у падтрымку той ці іншай арганізацыі, там, можа, нейкага напрамку, кірунку, бо кожнаму нешта сваё падабаецца. Але я лічу, што якраз такі бізнес, людзі з грашыма, яны павінны падтрымліваць сваіх жа беларусаў і рабіць нейкія такія сацыяльныя адказныя праекты. Бо гэта распастранёная, добрая еўрапейская практыка, это амерыканская добрая практыка такіх краін дэмакратычных. Калі бізнесоўцы, падтрымліваючы нейкія ініцыятывы, яны нейкія маюць льготы па падаткам, напрыклад, так. Вось. І па гэтаму мы пра гэта гаворым і спадзяёмся, што ўсё больш і больш бізнесоўцы будуць далучацца да нашых беларускіх праектаў. А вось цікава яшчэ, наколькі бізнесоўцы слухаюць галасы грамадства? Ці прыслухоўваюцца яны да агучвання пэўных патрэбаў, якія існуюць у грамадстве? Ці ўсё ж бізнесоўцы самі неяк больш незалежна дзейнічаюць і выбіраюць сваё поле дзейнасці, у тым ліку грамадскай? Вось, гледзячы на свае зацікаўленні і разуменне патрэбаў.
Ну, мне здаецца, што, канешне, чуюць, і, опять же таки, АББА — это таксама добры прыклад. У нас асацыяцыя, якая створана менавіта бізнэсоўцамі, так, і гэтыя бізнэсоўцы могуць афіцыйна далучацца да нас, яны уступаюць ужо, да, нават ведаючы, што мы экстрэмісцкая арганізацыя, так, бок это не перашкаджае, то бок. Мы таксама экстрэмісты. Ну, вось, і бачыце, у нас уже больш... У адным чаўне. Так, больш 115 мембараў, якія далучыліся, з якімі мы працуем, якія ў нас ёсць агульныя чаты, і мы добра адзін аднаго разумеем, і яны падтрымліваюць і нашы каштоўнасці. Усе. Поэтому мы спадзяёмся, што асацыяцыя будзе расці, і вось карыстаючыся момантам запрашаю далучацца да АББА. Гэта скіраванне да ўсіх нашых гледачоў. Да, бізнэсоўцы, так. Марына, вядома, бізнес гэта шмат стрэсу. І гэта шмат розных эмацыйных момантаў, калі там нейкія здзелкі не выпадаюць, нешта там зрываецца, форс-мажоры і так далей. Шмат эмоцыяў. І вось у гэтыя эмацыйныя моманты вы таксама беларускую мову выкарыстоўваеце? О, якое добрае пытанне, слухайце. Я нават не так даўно пра гэта нават падумала. У размове з адным субяседнікам, гэты амерыканец, які вывучае ўжо амаль 30 гадоў беларускую мову. У нас тыдзень таму была з ім размова, як вы прыйшлі да беларускасці. І вось мы з калегамі таксама з маімі размаўлялі, на гэтым зуме агульным былі. І я агучыла такое меркаванне, што вось, ну, глядзіце, напрыклад, мы ў камандзе працуем. Як вы сказалі, зразумела, все стрэсава, так, много созвонаў. Кіраўніцтва АББА, у праўленне уходзяць 4 чалавекі, з якімі мы ўжо працуем побач ужо 3-й год, так. І, ну, звычайна ведаем, калі бізнес там больш 2 чалавек, часта бываюць і сваркі, яны там толькі паўгады папрацавалі, год папрацавалі, ўжо там разбегліся, нейкія скандалы. Так я вось адкажу на гэта пытанне. Паміж намі, нашым праўленнем Борбандам, нашай асацыяцыі, мы за ўсе гэтыя гады мы ніводнага разу не пасварыліся. Канешне, былі нейкія такія рэчы дыскусійныя, калі ты там, ну, пачынаеш там просто выказваць свае гэтыя такія нейкія меркаванні, думкі. І я вось задумалася, чаму. І я такая гавару, бо мы размаўляем на беларускай мове, мы нават не ведаем нейкіх слоў, такіх, як бы, ругательных такіх, бо я іх ведала толькі на расейскай. Звяртайцеся да нас, мы навучым і па-беларуску лаяцца. Бо я ведала толькі па-расейскай, так. Поэтому... Але гэта, магчыма, можа звязана яшчэ і з тым, што беларуская мова, яна ва ўспрыманні шмат каго, яна нейкая такая болей ласкавая. Болей такая мяккая, інтэлігентная, напэўна, так. Размаўляйце на беларускай мове, і можа нават у нашай беларускай апазіцыі будзе менш спрэчак. Шаноўныя сябры, таму, каб менш спрачацца, размаўляем па-беларуску.